На телеканале «Беларусь-3» калейдаскоп культурных адметнасцей і гістарычных фактаў. Вітаю вас сёння 20 чэрвеня. Спынімся на найбольш цікавых падзеях гэтай каляндарнай даты. Сёння ўвечары Купалаўскі тэатр запрашае ўсіх аматараў беларускай музыкі на канцэрт гурту «Вурай» з прэзентацыяй праграмы «Літо». У праграму трапілі песні, запісаныя на працягу апошніх 4 гадоў падчас этнаграфічных экспедыцый па самых розных рэгіёнах беларускага палесся. Забраны матэрыял, дзякуючы маладым беларускім музыкантам, набыў новае інструментальнае гучанне, але захаваў аўтэнтычную мелодыку і мікрамову кожнага асобнага рэгіёна. Дарэчы, мінская прэм'ера праграмы «Літо» адзначае пачатак вялікага гастрольнага тура гурту «Вурай» па краінах блізкага і далёкага замежжа і дае адлік запісу новага аднайменнага студыйнага альбому. Рэспубліканская мастацкая галерэя Беларускага саюза мастакоў усіх прыхільнікаў выяўленчага мастацтва запрашае на выставу партрэта «Псіхалогія вобраза». На ёй жывапісныя, графічныя, скульптурныя партрэты, а таксама партрэты, выкананыя мастакамі дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. У экспазіцыі шырока прадстаўлены інтымныя і гістарычныя партрэты. Мастакі звяртаюцца да вобразаў нацыянальных герояў, вядомых дзеячаў культуры Францыска Скарыны, Ефрасіні Полацкай, Усяслава Чарадзея, Вітаўта Семёна Полацкага, Кастуся Каліноўскага і іншых. Асаблівае месца ў экспазіцыі займаюць партрэты з фондаў Беларускага саюза мастакоў. Гэта працы прызнаных майстроў беларускага мастацтва Гаўрылы Вашчанкі, Аляксандра Кішчанкі, Владзіміра Стальмашонка, Мая Данцыга і іншых. Выстава працуе да 25 чэрвеня. Італьянскі акцёр і рэжысёр Матэа Сп'яцы ў беларускім дзяржаўным тэатры «Лялек» прэзентуе спектакль «Пансіён Бельведэр». Галоўныя героі дзейства – сталыя людзі. Жыццё ўжо набліжаецца да схілу. Непазбежна мяжа расквечана для кожнага сваімі асаблівымі фарбамі. Насельнікі пансіёна бавяць дні згодна з раскладам, але гэта не перашкаджае ім час ад часу трапляць у розныя камічныя і трагічныя сітуацыі, бо сталасць толькі падстава паразважаць пра кволасць жыцця, дзе да апошняга ўздыху ёсць месца марам і каханню. Падзеі пансіёна «Бельведэр» маглі б адбыцца дзе заўгодна і калі заўгодна. Гэта універсальная гісторыя пра самае галоўнае без лішніх слоў. Дакладней, зусім без слоў. Пазнаёміцца з ёй можна сёння ўвечары. Звяртаем увагу, спектакль мае ўзроставае абмежаванне – 16+. На чарзе цікавыя пазнавальна-забаўляльныя навіны з замежжа. Унікальная майстэрня знаходзіцца на паўночным захадзе Босніі. Тут вырабляюць традыцыйныя гарматы, якія выкарыстоўваюць у свяшчэнны месяц Рамадан. Яны паляць, апавяшчаючы мусульман пра завяршэнне дзённага посту. Гэта апошняя такая майстэрня ў рэгіёне. Кожны дзень Дарсум Халілавіч ідзе ў сваю краму, каб каваць нажы, рабіць колы і каляскі. Гэтым рамяством ён займаецца з дзяцінства. Мужчыны ў яго сям'і каля 2 стагоддзяў былі кавалямі. Але некалькі дзесяцігоддзяў таму падковы і фермерскія інструменты перасталі карыстацца вялікім попытам. Але гэты мужчына ўпарта працягвае справу. Я навучыўся рамяству ў бацькі, калі быў яшчэ дзіцём. Ён даў мне прафесію, але цяпер, калі я памру, ніхто не працягне маю справу. Больш чым 2-векавая гісторыя нашай прафесіі завершыцца. Цяпер яго майстэрня апошняя ў сваім родзе ва ўсім паўночна-заходнім рэгіёне краіны. Каб пакінуць будучым пакаленням успамін пра старажытныя традыцыі, каваль пачаў вырабляць драўляныя гарматы. Усе дэталі робіць уручную, нават металічнае дула і драўляную абалонку з колам. Працэс вельмі працаёмкі, на адну гармату сыходзіць больш за месяц. Гэтыя гарматы вельмі якасныя, яны будуць служыць вельмі доўга ў кожным куце Босніі, некаторыя я адправіў за 500 кіламетраў адсюль. Пакуль майстар зрабіў 7 гармат. Адны ўсталявалі ў гістарычных месцах для ўпрыгожання, іншыя актыўна выкарыстоўваюць падчас месяца Рамадан. Стрэл гарматы кожны вечар абвяшчае вернікам, што дзённы пост скончыўся і можна паесці. Тэлеканал «Беларусь-3» падрыхтаваў для сваіх гледачоў культурна-пазнавальна-забаўляльнае гастранамічнае шоу «Беларуская кухня». Што такое грыбок?
Думаеце тое, што мы з лесу ў кошыках носім? Прапаную не займацца гаданнем, а заўтра паглядзець перадачу «Беларуская кухня». Эфір 21 чэрвеня ў 7 гадзін 40 хвілін. Тэлеканал «Беларусь-3». А скажыце, вось па якіх святах грыбок рабілі даўней? На Сёмуху, на Вялікдзень, свадьбы як. На праздники, на каждые праздники. А, дык гэта святочная страва. А як свадьба, дык вообще. Завітаўшы ў сталічны музей «Дом Маньковічаў», можна пазнаёміцца з мужчынскім поглядам на аўтарскую ляльку. Свае творы цікаўнай публіцы прадстаўляе Сергей Драздоўскі. Майстар стварае цэлыя кампазіцыі лялек, механічныя мініяцюры, гістарычныя замалёўкі. На выставе прадстаўлена 39 лялек розных сюжэтаў. На стварэнне многіх з іх аўтара натхнілі вобразы галівудскіх фільмаў, такіх як «Джуманджы», «Піраты Карыбскага мора». Сярод работ Сергея ёсць таксама мадэлі аўтамабіляў на радыёкіраванні і аксесуары, якія парадуюць самых патрабавальных модніц. Свае творы аўтар суправаджае невялікімі гісторыямі, запіскі пра маіх знаёмых. Выстава працуе да 20 ліпеня. Аматараў класічнай музыкі і прафесіяналаў, мінчан і гасцей сталіцы сёння ўвечары запрашаем у канцэртную залу «Верхні горад». Тут адбудзецца канцэрт піяніста Цімура Сергіені. Пад зводамі адмысловай музычнай установы будуць гучаць чароўныя гукі музыкі Сергея Рахманінава. Знакаміты піяніст выканае п'есы фантазіі, музычныя моманты, варыяцыі на тэму Карэллі і санату нумар 2 «Сі бемоль мінор». Канцэрт прымеркаваны да 40-годдзя канцэртнай дзейнасці музыканта. Цімур Сергіені – гэта магутная сіла прыроды. Піяніст, тэхніка якога не мае межаў. Музычнае ўзыходжанне на Эверест. Гэта водгукі слухачоў пра канцэрты Сергіені. Пасля сённяшняга выступлення ў публікі ёсць магчымасць дадаць свае. Працягваем знаёмства з вартымі ўвагі культурнымі падзеямі з прапіскай у сталіцы. Свята 500-годдзя беларускага кнігадрукавання нацыянальна-гістарычны адзначыў выставай «Скарына асветнік-гуманіст», якая ладзіцца ва ўнутраным дворыку музея. Адразу трэба адзначыць, што гэта не навуковы аналіз спадчыны Скарыны, а аўтарская прэзентацыя юбілейнай тэмы, якая даступнай мовай адзначае галоўныя этапы дзейнасці асветніка і яго ўплыў на паслядоўнікаў. Так, працяг кірылічных традыцый добра бачны ў выданнях апостала, новага запавету, азбукі, псалтыра. Над экскурсам па кнігадрукаванні працавалі вядомыя аматары беларускай гісторыі Александр Алексеев і Олег Лукашевіч, якія прадставілі фоташлях Скарыны ад Полацка да Прагі. Асобнае месца ў выставе займаюць выявы гравюр выдаўца з фондавых матэрыялаў Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі, кнігі царстваў і кнігі Ісуса Серахова. Яго дзейнасць праходзіла ў часы, калі выдай што адзінай крыніцай фарміравання маральнасці была Біблія, і таму Францыск Скарына невыпадкова звярнуўся менавіта да Бібліі і зрабіў яе дасціпнай для люду паспалітага, для простага народа. Таму тут, канешне, роля Францыска Скарыны у тым, каб людзі жылі па боскім законам, канешне, вельмі вялікая. У аснове паказу фотавыявы вобразу Францыска Скарыны у скульптуры Эдуарда Астаф'ева, у фарбах Петра Сергеевіча, а таксама графічныя выявы Міколы Гусоўскага і Сымона Буднага, сучасных мастакоў. Матэрыял пра дзейнасць беларускага асветніка змяшчаецца максімальна лаканічна, праз тэзісы, каб ён быў зразумелы для аўдыторыі ўсіх узростаў. Увогуле, славуты выдавец выступае сімвалам беларускага адраджэння, які выданнем у Празе ў 1517 годзе Бібліі для народа паспалітага, для навучання добрага заклаў традыцыі кірылічнага друку. Выстава «Скарына асветнік-гуманіст» будзе адкрыта да пачатку кастрычніка. Разбіраць тэатр па костачках – любімы занятак Наталлі Бібікавай. Яна гатовая ў тэатры вывучаць усё да апошняга цвіка і вінціка і з радасцю дзяліцца з гледачамі адкрыццямі і знаходкамі. У чарговым выпуску яе аўтарскай праграмы «Тэатр у дэталях» гаворка пойдзе пра оперу Нацыянальнага акадэмічнага вялікага тэатра оперы і балета Беларусі «Аіда». «Тэатр у дэталях» глядзіце заўтра, 21 чэрвеня, у 12 гадзін 45 хвілін на Беларусь-3.
Убачыць творы аднаго з самых вядомых беларускіх графікаў сучаснасці Сергея Балянка можна на яго персанальнай выставе «Будзе час, заходзь», якая разгарнулася на плошчах Нацыянальнага цэнтра сучасных мастацтваў. Прадстаўленыя на выставе творы плод назірання ў мастака, вобразы, якія жывуць у яго падсвядомасці. Кожны твор асобная гісторыя са сваім сцэнарыем, драматургіяй, са сваёй мовай. Востра, разумна, крыху меланхалічна творца гаворыць пра простыя будзённыя рэчы, чалавечыя адносіны, прыроду, жыццё ў мегаполісе. Гэта не прэзентацыя універсальных жыццёвых рэцэптаў, але прадастаўленне гледачу магчымасці паглыбіцца ў перажыванні аўтара, стварыць сваю інтэрпрэтацыю візуальных гісторый. Выстава працуе да 1 жніўня. Будзе час, заходзьце. Жыхароў горада і яго гасцей гасціна запрашае на выставу «Беларускія маляванкі» Лідскі гісторыка-мастацкі музей. Экспанаты ўласнасць гісторыка-культурнага музея-запаведніка «Заслаўе». Дываны маляваныя, цікавая з'ява ў мастацтве. Гэта унікальныя прадметы, створаныя на саматканым палатне, прызначаныя для ўпрыгожвання жылля. Найбольшую папулярнасць і распаўсюд гэтыя дываны набылі ў сярэдзіне мінулага стагоддзя. Выраблялі іх па ўсёй Беларусі ўжо з канца 19-га стагоддзя. Сёння ўжо амаль не засталося тых, хто займаецца стварэннем размаляваных дываноў, а немудрагелістыя творы мастакоў самавукаў праз дзесяцігоддзі сталі сапраўднымі шэдэўрамі народнага мастацтва і гонарам музейных збораў. У лічан ёсць выдатная магчымасць убачыць арыгінальныя аўтарскія творы Язэпа Драздовіча, Алены Кіш і іншых таленавітых аўтараў. Мы ўжо анансавалі канцэрт гурта «Вуры», на якім калектыў прэзентуе аматарам беларускай музыкі праграму «Літо». Пра тое, як яна стваралася, колькі мясцін наведалі ўдзельнікі гурта ў пошуках матэрыялу і ўвогуле пра месца фальклору ў сучаснай музычнай культуры, размаўляем з лідарам калектыву Сяржуком Доўгушавым. Дзень добры, Сергей. «Вурай» запрашае ў Купалаўскі на новую праграму «Літо». Як і звычайна для гурта, яна вынік доўгіх вандровак па Беларусі. Так, мы вандравалі, записывалі песні, вельмі доўга записывалі. Па ўсяму Палесю праехаліся і кожны раз знаходзілі проста скарбы песен, які нават не хацелася потым апрацоўваць, але ёсць некалькі песен, які захацелася агучыць, даць ім жыццё, каб яны нанова загучалі. І вось з гэтага і склалася праграма «Вурай», якую мы будзем прэзентаваць. Это песні з розных куткоў Палесся. Песні настолькі розная мова, што нават адна вёска, другая вёска, яны адрозніваюцца. Мы з гэтай праграмай вырашылі данесці іншае гучанне нашага гурта. Тут сабраны все палескія песні, наша ўспрыманне гэтых песень і гучанне, розныя іншыя інструменты. Хацелася таксама зрабіць акцэнты на абрядавых беларускіх песнях. Літа — цыкл абрядавых песень, летніх. Заспявайце нам рытуальна абрядавую песню. Там могуць не зразумець. А калі кажа, заспявайце літо, заспявайце восень, адразу разумееце, адразу заспявайце. І да сёння захаваўся аўтэнтычны фальклор, сучаснасць яго не паглынула. Ёсць людзі, якія ведаюць, спяваюць, яны перадаюць гэтую традыцыю. Іх зусім мала, на жаль, але мне пашчасціла застаць. Літаральна зараз ездзілі свята Троіцы, вёска Терабень. Бабулечкі ідуць, збіраюцца, робяць гэты абрад старадаўні і спяваюць песні. Песні перадаюцца, то есть больш маладзейшае пакаленне, яны запамінаюць гэтыя песні. Можа, ўжо трошкі перайначана гэта гучыць, але традыцыя, ідэя жыве. А ці ўлічваеце, колькі песень ужо сабрана і захавана? Спачатку ездзіш у пошуках песен, потым узнікае ўжо іншая матывацыя. Мне проста цікава прыехаць у тое месца, пабыць гэтымі людзьмі, такі абмен энергіяй і павучыцца. Трапляеш у іншы край, проста ў іншы свет. Я веду дзённік экспедыцыйны, дзе ўсё пазначана, вёсачка, хто спявае, якія песні спявае. І, канешне, ёсць запісы, архівы, якія захоўваю і на будучыню планую выдаваць. На плытах ўжо некалькі плыт выдалі і ёсць думкі яшчэ. Ідэальна, каб на кожны рэгіён быў свой дыск. А вось тут у вас нейкая рыбіна хаваецца. Гэта інструмент проста унікальны. Майстар Мар'ян Скарблевіч зрабіў з мястэчка Адэльска. Вось я яго захоўваю, выступаю, граю на ім. Прыродны гук такі ў яго.
Дзякуй, Сергей, і да сустрэчы на імпрэзе. На сёння гэта ўсё. Глядзіце калейдаскоп навін культуры не толькі на тэлеканале Беларусь 3, але і на нашым YouTube-канале. Да сустрэчы!